Хлопчык 2005 года нараджэння дастаўлены ў шчучынскую ЦРБ з тэрмічнымі апёкамі першай і другой ступені цяжкасці. Маленькі жыхар вёскі Сухары, што ў Арлоўскім сельскім савеце, хацеў распаліць мангал пры дапамозе бензіну. Вядома, што хлопчык знаходзіўся на падворку прыватнага дома ў шчучынскім раёне. Пры спробе распаліць вогнішча адбылася ўспышка пару гаручай сумесі. У выніку неасцярожнага абыходжання з агнём 13-гадовы хлопчык атрымаў апёкі абодвух сцёгнаў і правай галёнкі, усяго 13% цела. На дадзены момант ён знаходзіцца ў хірургічным аддзяленні раённай бальніцы. Па факце праводзіцца праверка.